Вячэрні эфір чацвёртага канала працягвае праграма «Галоўнае за тыдзень». У студыі Раман Біч, і, як заўжды, бліжэйшыя 30 хвілін будзем узгадваць разам галоўныя падзеі адыходзячага тыдня на Брэшчыне. Праваслаўныя вернікі на гэтым тыдні адзначылі адно з галоўных святаў — нараджэнне Хрыстова. Вытокі яго вядомы кожнаму. Менавіта ў гэты дзень, па біблейскай легендзе, у Віфлееме нарадзіўся сын Божы Ісус Хрыстос. Пакланіцца яму прыйшлі пастухі і валхвы, якіх да Збавіцеля прывяла віфлеемская зорка. Яны прынеслі немаўляці падарункі, сярод якіх былі золата, ладан, духмяны алей. Святу папярэднічаў 40-дзённы пост, які закончыўся пры з'яўленні на небасхіле першай зоркі. Хрыстос нарадзіўся, славім яго. У свята Раства вернікі вітаюць адзін аднаго і віншуюцца з добрай навіной нараджэння Збаўцы. Традыцыйна склалася, што гэтае свята лічыцца сямейным. На святочную літургію праваслаўныя вернікі прыходзяць разам са сваімі блізкімі, каб ушанаваць вялікую падзею. Пасля збіраюцца разам за агульнай трапезай і дораць падарункі. Это большой праздник. Родился Христос. Ну, для нас вообще Рождество – день, который заставляет немного остановиться, задуматься, порадоваться искренне. Смысл — это Христос. Я очень рада, что Он пришел к нам, и прошу Бога, чтобы Он дал каждому человеку почувствовать эту радость, эту надежду, стать всем нам немножко добрее, не только к своим родным и близким, а вообще ко всем людям, которые нас окружают. Это особенный праздник, и хочется всем людям как бы сегодня подарить вот эту радость, вот это счастье, потому что как бы это прекрасный день. Ярка і весела каляду сустракалі на галоўнай плошчы абласнога цэнтра. Лепшыя творчыя калектывы Брэшчыны падарылі самыя яскравыя і запальныя песні і танцы. Не абышлося і без навагодніх персанажаў — Дзеда Мароза і Снягуркі, якія таксама зараджалі ўсіх прысутных святочным настроем і ладзілі свае гульні. Галоўным жа героем свята была ражаная каза. Адсвяткаваць каляды на плошчу Леніна прыходзілі цэлымі сем'ямі. Очень важен для нас этот праздник. Ходим в храм обязательно на ночную службу. Стараемся соблюдать традиции. Встречаемся постоянно. На Рождество чисто семейный праздник, чтобы быть вместе, чтобы встретиться, скажем так, в семейном кругу. Дети приезжают из Минска, и внуков у нас много внуков. Ну вот, ну, естественно, и кутью делаем, и пироги с маком. Так склалася, што ў мінулым стагоддзі Новы год адцясніў каляды на другі план. Але народныя традыцыі адраджаюцца, і штогод усё больш жыхароў Брэсцкай вобласці выходзіць на вуліцы, каб усім разам адзначыць нараджэнне Хрыстова і пажадаць шчасця адзін аднаму. Ну а сапраўдным падарункам прыхільнікам класічнай музыкі стаў 32-гі міжнародны фестываль «Студзеньскія музычныя вечары». Як сустракаў Брэст знакамітых гасцей традыцыйнага музычнага фэсту, узгадаем зараз. Больш за 3 дзесяцігоддзі ў Брэсце разам з каляднай зоркай у тэатры драмы запальваюцца зоркі класічнай музыкі. Студзеньскія музычныя вечары, несумненна, культурны брэнд нашага горада. Гэты зімовы фестываль ненадоўга пераўтварае беларускі Брэст у сусветную сталіцу класічнай музыкі. Будем удивлять музыкой классической, новыми произведениями, новыми авторами, новыми артистами, новыми оркестрами. Все почти новое. Так, на 85, на 90% вообще фестиваль новый. Фестивалю быть не один год, и то партнерство между государством, частной инициативой, которую мы видим в формате этого фестиваля, оно успешно продолжается. Сёлета, як і заўсёды, ўражвае геаграфія фестывалю. Беларусь, Украіна, Расія, Польшча, Літва, Грузія, Германія, ЗША і Кітай. Усяго каля 300 удзельнікаў, сярод іх 12 вакалістаў, 5 аркестраў і 2 хора. Госці з нямецкага Равенсбурга, сімфанічна-духавы аркестр пад кіраўніцтвам Харальда Хепнера, здзіўляў публіку ў другі фестывальны вечар. I like the whole festival because there is a very warm Нам падабаецца атмасфера ў Брэсце, бо нас прымаюць тут вельмі цепла, як і іншых артыстаў. Таму творчы клімат тут вельмі спрыяльны. З такімі цеплымі пабрацімскімі сувязямі, якія існуюць паміж Равенсбургам і Брэстам, мы неаднаразова прыязджалі сюды на фестываль, і нам гэта падабаецца. Invited there. Другі раз на студзеньскія музычныя вечары завітала прадстаўніца Кітая Чу Гэлімен. Першы раз оперная спявачка ўдзельнічала 2 гады таму. Сёння ж прывезла ў Брэст кітайскую народную песню і нават нашу, беларускую. У вас все зрители были очень культурные, и там все хорошие. И я часто на сайте смотрела, там очень хорошие фестивали, много участников из разных стран. И считаю, это очень высокий уровень. Поэтому я хочу часто приезжают и участвуют. Трэці фестывальны вечар у Брэсцкім тэатры драмы адкрыў украінскі камерны хор «Сафія». Кіяўляне прадставілі калядную праграму. На сцэне прагучалі духоўныя песнапенні і народныя кампазіцыі. Бурныя апладысменты і захапленне ў вачах публікі. Гэты хор, несумненна, пакіне свой адбітак у памяці гледачоў. Зала яшчэ доўга не хацела развітвацца з кіеўскімі артыстамі. Здесь очень похожий менталитет зрителя, который действительно ценит искусство, который не просто ходят на концерты, потому что это модно или потому что так надо, а это люди, которые хотят обогатить свою душу, получить какое-то удовольствие от того, что они слушают и смотрят. 32-й міжнародны фестываль класічнай музыкі «Студзеньскія музычныя вечары» завяршыўся. У памяці прыхільнікаў музыкі і ў творчай гісторыі горада ён застанецца назаўсёды, а брастаўчане ўжо ў чаканні наступнага фэсту. Анастасія Цыкун, Тыгран Акапян, Юрый Плінта, тэлерадыёкампанія «Брэст». На гэтым тыдні ў Брэсцкім абласным тэатры лялек «Ёлка жаданняў» здзейсніла мары хлопчыкаў і дзяўчынак, якія змагаюцца з цяжкімі хваробамі, пераадольваюць шмат выпрабаванняў і жывуць надзеяй. З удзельнікамі самай добрай маладзёжнай акцыі пазнаёмілася і карэспандэнт Чацвёртага канала Анастасія Цікун. Яшчэ 17 снежня чырвоныя рукавічкі з лістамі дзяцей упрыгожылі зялёную прыгажуню. Тады гэтыя хлопчыкі і дзяўчынкі з няпростым лёсам пісалі аб сваіх захапленнях, аб тым, што шмат часу праводзяць у бальніцах і мараць аб сяброўстве. Таму для большасці з іх запаветным падарункам былі сучасныя гаджэты, каб кантактаваць у сацыяльных сетках. Это очень хорошая акция. Главное, ну, хорошо, что нас, ну, людей с ограниченными возможностями не забывают, дают возможность выйти в люди. Незалежна ад узросту, усе яны вераць у цуд, а яго «Ёлка жаданняў» дорыць дзецям ужо пяты год запар. Многія з гэтых хлопцаў мараць займацца спортам, таму ў спісе падарункаў веласіпед, самакат і нават шведская сценка. А вось у топе для дзяўчынак швейная машынка, наборы для малявання, графічны планшет, разумны гадзіннік і шэраг іншых карысных рэчаў. Таким деткам, которым нужно общение, и в такие минуты человек понимает, что он не один, и это очень ценится. Я загадала, чтобы мне подарили книжки. Я очень сильно люблю читать. И мама просто не успевает мне покупать, как я сразу их читаю. Мне очень это интересно. Здзейсніць жаданні 35 хлопчыкаў і дзяўчынак, якім гэта сапраўды неабходна, дапамагалі працоўныя калектывы розных арганізацый і прадпрыемстваў вобласці. Очень отрадно, что у нас очень добрые люди на Брещине. Все трудовые коллективы быстро откликнулись. Мы каждому предлагали выбрать любое желание, которое хочет трудовой коллектив либо организация. Они все разобрали быстро эти желания и их исполнили. Для дзяцей навагоднія святы — час цудаў, калі спраўджваюцца самыя патаемныя мары. А «Ёлка жаданняў» іх у гэтым пераканала. Зараз яны могуць раіць усім хлопчыкам і дзяўчынкам, хто сутыкнуўся з цяжкім лёсам, марыць смялей пра што заўгодна, тым больш што на «Ёлцы жаданняў» яшчэ шмат галінак. Анастасія Цыкун, Раман Філюцеч, тэлерадыёкампанія «Брэст». Прыемныя, а часам і нечаканыя падарункі чакалі і ўдзельнікаў акцыі «Мары здзяйсняюцца». Такі падарунак атрымала ад Брэсцкага абласнога аб'яднання прафсаюзаў шматдзетная сям'я Беразоўскіх з Баранавіцкага раёна. Дедушка Мороз, мы, конечно, очень хотим подарки, но мы с моими братьями и сестрами решили попросить подарок для всей семьи. У нас сломалась стиральная машина. Семья большая, мама стирает руками. Они очень ей болят, не загаиваются. Нам очень жалко маму. Гэты электронны ліст дзевяцігадовы Андрэй Беразоўскі са старэйшай сястрой Дзіянай адправілі ў Федэрацыю прафсаюзаў Беларусі падчас дабрачыннай акцыі «Мары здзяйсняюцца». І мара сапраўды здзейснілася. Здравствуйте, хозяюшка. С Новым годом вас наступившим, с наступающим Рождеством. Мои работники, когда читали это письмо, особенно женщины, они плакали, потому что мальчик не просил ни телефон, ни iPhone, ни какой-то, значит, ноутбук или еще что-то для себя. Он просил стиральную машину для мамы, потому что у них многодетная семья, их шестеро, и маме тяжело. естественно, вручную все стирать. Мы купили и выступили здесь с Дедушками Морозами. Привезли и в этой семье вручили, значит, маме стиральную машину. Ну и поблагодарили ее за то, что у нее такие заботливые дети. Дети, которые думают не о себе, а дети, которые думают о маме. Я думаю, что это наше будущее. У Беразоўскіх сапраўды шасцёра дзяцей, старэйшаму з якіх 17, а малодшаму ўсяго 3. Паўгады таму яны пераехалі з Клецкага раёна ў гарадок Пачапава. Пакуль абжываліся, працаўладкоўваліся, вырашалі пытанні з дзіцячым садком і школай, фінансы разышліся на іншыя патрэбы. На пральную машыну не засталося. Хочется верить в чудеса. Когда мы увидели эту акцию, мы решили написать Деду Морозу письмо, чтобы мама была счастлива. Мы сначала не верили, что нам привезут эту стиральную машинку. Но когда нам ее привезли, мама обрадовалась. Для нее был это большой подарок. Для меня это был сюрприз. Позвонили, сказали, что вот так и так. Но я об этом не знала. Для меня и на работе меня вызвали в кабинет, сказали, что вот так дети написали. Я, конечно, была в шоке. Ну, правда, я даже заплакала, потому что, ну, для меня это, честно, было, ну, очень сюрприз такой. Акрамя пральнай машыны прадстаўнікі абласнога і раённага аб'яднання прафсаюзаў таксама падарылі дзецям мяккі плед, ёлачныя цацкі і салодкія падарункі. Алена Ракут, Дзіяна Мішчук, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст». Дабрачынная навагодняя акцыя «Нашы дзеці» фінішавала на гэтым тыдні. І ў апошнія яе дні святаў і падарункаў было не менш, чым у снежанскія перадсвяточныя. Брэсцкая гарадская арганізацыя Беларускага саюза жанчын павіншавала са святамі не толькі дзетак з асаблівасцямі ў развіцці, але і іх сем'і. Сустрэча з любімымі персанажамі, шматлікія інтэрактыўныя зоны і проста калядная атмасфера. Традыцыйна Брэсцкая гарадская арганізацыя Беларускага саюза жанчын стварае для дзяцей сапраўдную казку. Сёлета удзельнікамі свята сталі 29 сем'яў, якія атрымліваюць падтрымку рознага кшталту ад арганізацыі на працягу ўсяго года. Это как раз и является такой реабилитацией. Но мы помогаем женщинам и в другом вопросе. Это семейные вопросы, это приобретение колясок, это приобретение каких-то медицинских средств, это оказание помощи и благотворительность. Для дзяцей з асаблівасцямі ў развіцці такія мерапрыемствы — добрая магчымасць пасябраваць. А бацькі адзначаюць, калі ёсць разнабаковая ўвага і падтрымка, вельмі прыемна. Очень приятно, что приглашают на такие торжества, что нас не забывают. Это, ну, как бы очень ну, о многом говорит, скажем так, что помогают нам, нашим семьям, нашим деткам и любят наших детей. Такие мероприятия очень важно организовывать не только для наших детей, да, но и для мам. Скажу честно, ну, мы, наверное, ждем целый год, да, вот этого вот мероприятия. Ожидаем, что мы опять попадем на этот благотворительный утренник. Штогод падтрымку ад Беларускага саюза жанчын атрымліваюць шматдзетныя сем'і і сем'і, у якіх выхоўваюцца дзеці-інваліды па ўсёй Брэсцкай вобласці. Падарыць дзецям сапраўднае цуда — гэта толькі маленькая частка вялікай справы. Тацяна Гнатавец, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст». Больш падрабязней пра ход, маштаб і вынікі рэспубліканскай дабрачыннай акцыі «Нашы дзеці», а таксама пра школьныя зімовыя канікулы пагаворым з начальнікам галоўнага ўпраўлення па адукацыі Брэсцкага аблвыканкама Юрыем Прасмыцкім. Здравствуйте, Юрий Николаевич. Итак, насколько масштабная получилась уже традиционная акция «Наши дети», благотворительная в этом году в Брестской области? Ну, традиционная акция получилась традиционно масштабной. По тем данным, которые сегодня имеет Главное управление по образованию, в этой акции приняли участие более 220 тысяч наших ребят. То есть, по сути дела, это каждый наш учащийся, каждый наш школьник, и не только школьник, но и дошколята тоже принимали активное участие. Было проведено достаточно много мероприятий, кое-какие впервые. К таким мероприятиям относится новогодний бал областной, куда были приглашены лучшие учащиеся учреждений образования и вузов. В количестве 50 человек он прошел в Бресте. На мой взгляд, получилось достаточно запоминающееся яркое мероприятие, которое станет традиционным. Были проведены мероприятия, которые уже стали хорошей и доброй традицией. Это новогоднее мероприятие с участием председателя областного исполнительного комитета, где дети, кроме подарков сладких, получили прекрасное новогоднее представление, подготовленное силами Центра молодежного творчества. В каждом районном центре, в каждой школе прошли мероприятия данной акции. И, что немаловажно, в этом году, как и ранее, делался акцент на наиболее незащищенные слои населения. Это детки, у кого родители имеют достаточно небольшое материальное положение, серьезное, на многодетные семьи, на социально незащищенные слои для наших детей, которые имеют определенные трудности в семейном положении. Для них были организованы мероприятия как областные, так и республиканские. Делегация наших детей съездила на республиканскую елку с участием главы нашего государства. К нам приезжали высокие гости. Дывинский дом-интернат посетил Дмитрий Александрович Лукашенко с семьей, привез хорошее представление, хорошие подарки. Получилось запоминающееся представление. Ребятам нашим очень это понравилось. В целом акция в свою орбиту вовлекла не только наших учащихся, но и достаточно большое количество тех людей, которые неравнодушны, не только людей, но и организации. Если так предварительно подводить итоги, то на организацию различного уровня мероприятий было затрачено как бюджетных, так и спонсорских средств более 100 тысяч рублей. Это и подарки, это и программы, это и помощь конкретно отдельно взятым детям, отдельно взятым семьям. Я считаю, что в целом акция прошла успешно, и основная задача, которая ставилась перед этой акцией, подарить детям праздник, она достигнута. Вот помимо общественных организаций и государственного аппарата, насколько активно в ней принимают участие частные компании и просто не безразличные? Если я начну перечислять сейчас список тех структур, которые сегодня не являются государственными или которые по долгу службы должны организовывать такого рода мероприятия, я думаю, что рамок нашей передачи не хватит. Сегодня стало уже не просто... Это хороший тон. Причем это не просто хороший тон в общении хороших людей, это стало хорошей корпоративной традицией. Практически каждое наше учреждение, оно имеет постоянных партнеров. Я знаю, что и телерадиокомпания тоже вовлечена в такого рода деятельность. По сути дела, сегодня не стоит вопрос количества средств, сумм и так далее. Сегодня это уже, наверное, разумный подход к использованию этих возможностей. Создать более яркие представления, дойти до каждого нуждающегося ребенка, вложить, инвестировать в какие-то уже более или менее серьезные проекты, возможно, деньги, которые появятся в результате сотрудничества с этими организациями. Потому что на маленьком уровне мы начинаем с малого подарка, потом партнеры превращаются уже в постоянных наших хороших, добрых друзей, и мы реализуем не только мероприятия и проекты, и программы, которые сегодня входят в рамки акции «Наши дети». Она распространяется и на деток с особенностями, это распространяется в поддержку наших учреждений, где у нас, к сожалению, еще находятся дети-сироты и оставшиеся без попечения родителей. Это и дома семейного типа, это и отдельное учреждение образования, и оздоровительная компания. То есть я могу продолжать бесконечно. А много ли таких сегодня детей? Вот если мы говорим, и те, которые проживают в домах-интернатах, и в приемных семьях, и детей-инвалидов, вот это насколько большое вот это количество детей? Я бы не говорил, что это большое количество детей. К сожалению, что касается количества деток с особенностями психофизического развития, детей-инвалидов, то тенденция сегодня имеет к увеличению. К сожалению, да? К сожалению, да. Это, возможно, и последствия того, что сегодня наши медики на достаточно серьезном уровне готовы и способны оказывать помощь любому ребенку. Поэтому сегодня мы констатируем, пусть небольшое, но тем не менее увеличение количества детей с инвалидностью. Что касается детей-сирот, здесь обратная тенденция. Мы видим небольшое, но тем не менее сокращение. И для нас немаловажным является фактором то, что мы работаем по созданию условий для семейного пребывания. У нас достаточно широкая сеть домов семейного типа. У нас уже те дома, где проживают дети-сироты, они уже малочисленные. Это хорошо. Но, с другой стороны, возникает немножко другая проблема, что ребенок, который сегодня попадает в тот же дом семейного типа, он должен не на словах, а на деле почувствовать себя равноценным, равноправным в социальном плане. Ну, это уже даже психологически такой вопрос достаточно сложный. То есть сегодня это уже в какой-то степени не материальное благо, не создание структуры, которая бы работала, а это изменение психологии отношения к этим деткам. Нам нужно, работая с этой проблемой, нарочито ее не выпячивать. То есть, когда мы приходим и говорим, вот ребенок-сирота, это уже в какой-то степени начинает говорить как о том, штамп что какой-то да, как уже, штамп. Да. Мы должны воспринимать этого ребенка или сирота, или инвалид как равный. Равноправным, равноценным. Равноправный. И это достаточно длительный процесс. Но он уже начался, слава богу. И это хорошо. Юрий Николаевич, вот следующий наш материал информационного блока будет непосредственно о том, как дети, школьники могли провести свое свободное время во время зимних каникул школьных. И знаем, что работали и специальные лагеря, так? Да. Много ли их работало во время зимних каникул и много ли детей смогли там, как говорится, оздоровиться, побывать, отдохнуть? В этом году, в период зимних каникул, у нас в зимнем оздоровлении было задействовано более 10 тысяч наших учащихся. Поэтому цифры стандартные, цифры традиционные. Что стало, может быть, каким-то определенным отличительной особенностью, но это не новшество. И вы, наверное, почувствовали, да и многие из родителей почувствовали, что зимние каникулы у нас были немножко длиннее. Конечно. Но это не какая-то специфика отдельно взятого процесса, это просто так сложились обстоятельства, календарь так сформировал календарь каникулярный, что в этом году зимние каникулы немножко длиннее. А в целом каникулы у школьников, кроме летних, они примерно одинаковы каждый год. Мы не прекращаем работу в зимний период и по оздоровлению детей в условиях стационарных лагерей. У нас работают два центра оздоровительных, «Цветанок» и «Колос». И в том числе наши дети выезжают на оздоровление и в «Зубренок», круглогодичный наш лагерь. Имеется возможность, особенно для деток из категории социально незащищенных, оздоровления за границей. Здесь мы сотрудничаем с рядом фондов. Но основная масса наших детей оздоравливается в пришкольных, так называемых пришкольных лагерях дневных. Спасибо, Юрий Николаевич, за беседу. Еще раз с Новым годом и успехов во всех делах. Вас также с Новым годом. Всего самого хорошего. Спасибо. Нагадаю, пра дабрачынную акцыю «Нашы дзеці», а таксама пра школьныя зімовыя канікулы гаварылі з начальнікам галоўнага ўпраўлення па адукацыі Брэсцкага аблвыканкама Юрыем Прасмыцкім. І ў працяг нашай размовы сюжэт пра зімовыя канікулы з карысцю. Наша здымачная група завітала днямі ў адзін з аздараўленчых лагераў у Брэсце. Каб не праседжваць канікулы перад блакітнымі экранамі гаджэтаў, лепш адправіцца ў лагер. Больш чым на 2 тыдні гэтыя дзеці забылі пра урокі, але марна час не бавяць. У сярэдняй школе нумар 20 Брэста на зімовых канікулах арганізаваны лагер для пачатковых і пятых класаў. За гэты час тут аздаравіліся 42 дзіця. Каждые каникулы, и весенние, и осенние, и осенние на базе нашей школы действует лагерь. Каждый сезон это разная направленность. Осенью у нас был отряд «Юный правовед», который носил профилактическую направленность. Зимой, как правило, это зимняя тематика, зимняя сказка. Гульні на свежым паветры і разнастайнае харчаванне. А вось дзеці старанна выразаюць элементы новай аплікацыі для паштоўкі. Хтосьці для бацькоў і блізкіх, а хтосьці для ветэранаў школы. В лагере я все время рисую. Сегодня принесла вязание, тоже вязала шарфик. У нас очень много настольных игр в классе, которые тоже дети играют. В доме нечем заняться. Это лучше, чем сидеть в телефоне целыми днями. Тут можно с друзьями пообщаться, сходить в кинотеатр и посмотреть много разных мультфильмов. Сучасныя дзіцячыя аздараўленчыя лагеры даюць масу розных магчымасцяў школьнікам у вольны час. Таму задача бацькоў – даць дзецям імі скарыстацца. Анастасія Цыкун, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст». Ад падзей святочных да больш надзённых. Вытворчасць малака — адно з самых прыбытковых накірункаў жывёлагадоўлі. Брэсцкая вобласць у гэтай галіне ўпэўнена ўтрымлівае пазіцыі лідара ў краіне. У рэгіёне актыўна мадэрнізуюцца і будуюцца новыя малочна-таварныя фермы. Напярэдадні новы малочна-таварны комплекс на 1200 галоў адкрылі ў адкрытым акцыянерным таварыстве «Савушкіна Пушча». Новы малочна-таварны комплекс носіць назву «Каленкавічы». Урачыстасці з нагоды адкрыцця прайшлі напярэдадні. Для вобласці ўвод у строй падобных аб'ектаў — гэта магчымасць выходзіць на новыя, больш высокія паказчыкі ў вытворчасці малака. За мінулы год шмат сельскагаспадарчых прадпрыемстваў рэгіёна надаілі звыш 6 тысяч літраў ад каровы, некаторыя перавысілі планку нават і ў 10 тысяч. І перспектывы развіцця абнадзейваюць. Строительство данных комплексов позволяет производить молоко на более высоком уровне, более высокого качества, с высокой товарностью. В прошлом году мы завершили строительство 37 молочно-товарных комплексов, 20 из них — это с высокой степенью готовности и прочих, и 17 комплексов по областной программе. На сёння малочна-таварны комплекс «Каленкавічы» ўжо працуе. Запушчаны вытворчы працэс, і кожны дзень тут атрымліваецца звыш 26 тонн малака вышэйшага гатунку. Для раёна падобны аб'ект — гэта новыя працоўныя месцы і рашэнне значных сацыяльных пытанняў для мясцовага насельніцтва. Для района сам приход инвестора в лице Санта Бремер и Савушкиного продукта — это и для этой территории в целом, это огромный прорыв и в производственной части, то есть в производстве молока, мяса и в растениеводческой продукции. Это и огромный прорыв в социальной сфере, потому что сюда пришел газ, газопровод, пришли, мы построили дороги, сегодня благоустраиваем населенный пункт. Поэтому это благосостояние наших граждан. Звыш 30 мільёнаў рублёў інвестары ўклалі за апошні час у развіццё стратных гаспадарак раёна. Толькі малочна-таварны комплекс «Каленкавічы» абышоўся каля 20 мільёнаў рублёў. Але гэта перспектыва і крок у будучыню, лічыць генеральны дырэктар адкрытага акцыянернага таварыства «Савушкін прадукт» Аляксандр Саўчыц. Эта совместная работа с облисполкомом по развитию сырьевой зоны дает свои результаты. Если мы раньше завозили 600 тонн молока с Польши, то мы сегодня это молоко имеем в области. Каждый год практически от 8 до 10% идет уже последних 3 года рост молока в области. Это очень и очень, я должен сказать огромное спасибо председателю Брестского облисполкома за вот ту помощь. На самом деле вот мы покупаем предприятие, ту же «Березу», те же Баранычи. Он эти все деньги пускает на реконструкцию или на строительство новых ферм. Плюс мы включаемся в эту работу. Мы сегодня тоже своих денег где-то наперед поплатили на развитие ферм, на покупку техники и так далее. Мы тоже отдали где-то около 70 миллионов рублей. Мы не жалеем об этом, потому что получаем отдачу от этого. Юрый Печур, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст». Даступная ахова здароўя. Лячэбна-дыягнастычны комплекс агульнапаліклінічнага профілю, дзіцячая паліклініка, жаночая кансультацыя. Згодна з асабістым даручэннем прэзідэнта краіны Аляксандрам Лукашэнкі, у Брэсце з'явіцца новы шматпрофільны медыцынскі цэнтр. Днямі распачалася яго будоўля. Не так даўно на гэтым месцы былі хмызнякі, часткова пакінутыя будынкі. Зараз разгортваецца будаўніцтва новага шматпрофільнага медыцынскага комплекса, які абяцае стаць самым буйным у рэгіёне. Сейчас идет этап подготовительного периода объекта. Он подразумевает собой обустройство территории, прокладка подвода инженерных сетей и обустройство бытового городка. Также будут производиться демонтажные работы, снос старых зданий, и на месте которых будет строительство нового здания медицинского комплекса. У штабе будоўлі начальнік СПМК-2 паказвае праект новага комплексу і тлумачыць, дзе размесцяцца звязаныя між сабой блокі агульнага будынка. Дзіцячая паліклініка на 600 наведванняў у змену і паліклініка для дарослых на 500 наведванняў, а таксама жаночая кансультацыя на 190. Тут жа размесціцца і лабараторыя для патрэб паліклінік і кансультацыі. Побач камфортная паркоўка і новая дарога. Прыблізна вось так і будзе выглядаць комплекс і стане сапраўднай жамчужынай будаўніцтва ў рэгіёне. А для саміх жыхароў зарэчнай частцы абласнога цэнтра доўгачаканай падзеяй. На сённяшні дзень у гэтым раёне горада пражываюць каля 100 тысяч чалавек, з якіх 30 тысяч гэта дзеці. С учетом роста численности населения в настоящий момент, значит, фактическая мощность. сильно очень превышает плановую. И еще в 2017 году главой государства было принято решение, дано поручение о строительстве этого комплекса. Комплекс, да, вы отметили, что он такой будет, ну, масштабный проект. Подчеркнул я это, что это, в принципе, да, нам жизненно необходимо. Пастаўка буйнога медыцынскага абсталявання для паліклінік і для кансультацыі плануецца міністэрствам аховы здароўя. Кадравыя праблемы таксама не ўзнікне, бо неабходныя спецыялісты ўжо ёсць. Дарэчы, у дарослай паліклініцы зробяць акцэнт на рабоце каманды ўрача агульнай практыкі. Завершыць будаўніцтва новага шматпрофільнага медыцынскага цэнтра ў Брэсце плануецца прыблізна за 4 гады. Вы глядзіце «Галоўнае за тыдзень», і мы працягваем. Звыш 32 тысяч турыстаў скарысталіся магчымасцямі бязвізу і наведалі ў мінулым годзе Брэсцкі рэгіён. Гэта амаль што ўдвая больш, чым у 2018. Геаграфія турыстаў — 71 краіна свету. Вось такая яркая кампанія пераўтварыла адну з цэнтральных вуліц Брэста ў спартыўную пляцоўку. Гэта зборная Польшчы. Каманда прыехала паўдзельнічаць у міжнародным турніры па алтымат фрызбі. Але не толькі спартыўныя баталіі цікавяць маладых людзей. Miasto nam się bardzo podoba. Jest Горад нам вельмі спадабаўся. Вельмі прыгожы, чысты і яркія рознакаляровыя будынкі. Chcemy zobaczyć twierdzę, крепость. І мы ўбачылі Брэсцкую крэпасць таксама і плануем прыехаць яшчэ раз, нават у гэтым годзе. Нам не патрэбна віза, гэта добра. Польскія турысты адны з тых, хто актыўна карыстаецца магчымасцямі бязвізу. Але наша краіна становіцца прывабнай не толькі для суседзяў. Дэлегацыі Арабскіх Эміратаў, Еўрапейскага Саюза, краін Амерыкі. Паспрыяў гэтаму і указ нумар 300 аб аб'яднанні дзвюх бязвізавых турыстычных зон Брэста і Гродна. Бізнес-турызм, аздараўленчы, пазнавальны. Актыўна развіваецца ў рэгіёне і агратурызм. Віктор Фамізан прыехаў з нямецкага горада Інгальштадт. У Маларыцкім раёне гасцюе ўжо ў трэці раз. Я становлюсь и четвертый раз здесь, и пятый раз здесь, потому что это место мне очень понравилось, очень красиво, посмотрите сами. Я был уже везде, по Европе везде. Здесь очень гостеприимные хозяева, которым мы уже стали как бы и друзья. И могу только посоветовать. Такое гостеприимство только есть, наверное, на Кавказе и на Беларуси. Беларусь неаднаразова ўваходзіла ў топ лепшых краін у развіцці аграэкатурызму. Распрацоўваюцца новыя маршруты, будуюцца сядзібы, стварэнне зручнай інфраструктуры — абавязковая рэч. Развіваецца і ўнутраны турызм. Яго паказчык павялічыўся за мінулы год на 25%. На 20% павялічылася колькасць гасцей з краін СНД. Надеюсь, то, что мы выйдем на общее количество посетителей Брестской области в этом году порядка миллиона граждан. Это очень знаково для нас. Мы приложили достаточно много сил и думаю, то, что этот результат мы будем только усиливать. Каляндар брэндавых турыстычных мерапрыемстваў на гэты год уключае ў сябе 120 падзей. Адно з іх — маштабны міжнародны турыстычны бізнес-форум пройдзе ў красавіку. Яўгенія Мароз, Діяна Мішчук, Людміла Салзна, Юрый Плінда, Сяргей Мацвійчук, тэлерадыёкампанія «Брэст». На гэтым тыдні прэзідэнт Беларусі Аляксандр Лукашэнка прысудзіў прэміі за духоўнае адраджэнне. Высокай узнагароды ўдастоены і калектыў археалагічнага музея Бярэсце за актыўную дзейнасць па захаванні нацыянальнага культурнага здабытку і стварэння абноўленай экспазіцыі. Прэмію за духоўнае адраджэнне, акрамя археалагічнага музея Бярэсця, атрымалі яшчэ адна асоба і тры арганізацыі краіны. Гэта ўзнагарода лічыцца адной з самых ганаровых у сферы культуры і захавання гісторыка-культурнай спадчыны. Мы надеялись быть в числе номинантов на премию за духовное возрождение, и это получилось благодаря, в общем-то, работе всего коллектива и археологического музея Берестия, и работе Брестского областного краеведческого музея в целом. Вот, конечно, это то впечатление, которое останется на всю жизнь. У адзіным унікальным ва ўсёй Еўропе музеі з 2016 года праводзілася мадэрнізацыя. І ў год тысячагоддзя Брэста ён атрымаў другое дыханне. З'явіліся дзве новыя залы, адна з іх пад нумарам 13, якая расказвае пра брэсцкі замак, што размяшчаўся на тэрыторыі цяперашняга Бярэсця. Здесь вот, например, есть изображение встречи Витовта, Ягайлы в замке в Брестском, да, в 1409 году. Ну и есть изображение с гравюры Дальберга, изображение города Берестия старого. Ну и вот найденная, пожалуйста, кафля, плитка, да, с печей того старого замка именно здесь, в Бересте. То есть вот новый зал как раз-таки позволяет взглянуть на историю города 15-16 веков в основном. Сярод навінак і элементы аўдыёвізуалізацыі. Спецыяльна для музея Нацыянальная акадэмія навук распрацавала праграму для планшетаў і смартфонаў. Аўдыёгід ведае 5 моў, ад беларускай да кітайскай. Таксама былі заменены шкляныя фасады будынка на аднакамерныя шклопакеты, створана сістэма натуральнай вентыляцыі, адрамантавана агароджа вакол раскопу. У выніку сёння тут 14 інавацыйных залаў і 1200 прадметаў, шэраг інтэрактыўных пляцовак. За 2019 год музей наведала больш за 64 тысячы чалавек, што амаль на 10 тысяч больш, чым у 2018. А з моманту адкрыцця каля 3 мільёнаў чалавек з 37 краін свету. Дарэчы, сярод узнагароджаных землякоў не толькі калектыў Бярэсця. Калектывы Брэсцкага гарадскога цэнтра культуры за выдатныя дасягненні ў развіцці аматарскай мастацкай творчасці, правядзенне маштабных мерапрыемстваў, прысвечаных тысячагоддзю Брэста, і рэалізацыю міждзяржаўнай праграмы «Брэст — культурная сталіца садружнасці 2019» атрымалі спецыяльную прэмію. Ганна Быкевіч, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст». Такім убачылі гэты тыдзень карэспандэнты Чацвёртага канала. Якім будзе наступны, хутка даведаемся. Да сустрэчы ў праграме «Галоўнае за тыдзень» у наступную нядзелю у гэты ж час.